Рэфарматар і прадпрымальнік, адміністратар і мецэнат, ён замахнуўся на вельмі многае. З адсталай правінцыі зрабіць добраўпарадкаваны квітнеючы край. Сучаснікі называлі яго інфлянскім д'яблам і літоўскім царом, а сам кароль і вялікі князь аказваў яму поўную падтрымку. Але што атрымаецца ў чалавека, што хацеў апярэдзіць свой час? Адныя называюць яго ашуканцам і злодзеем, другія вялікім рэфарматарам і дзяржаўным дзеячам. Антоні Тоттенгаус апрацаваў план эканамічнага ўздыму сваёй краіны Рэчапаспалітай. Меў для гэтага магчымасці, быў фактычна па сённяшняй тэрміналогіі міністрам фінансаў Вялікага княства Літоўскага і кіраўніком каралеўскай эканоміі ў гародні, не толькі ў гародні, меў грошы для гэтага. Малады і амбітны шляхціч Антоні Тоттенгаус з Наваградчыны таямніцы навукі спасцігаў у езуіцкай школе пры Віленскай акадэміі. Пасля ў Волчыне рыхтаваўся да грамадзянскай службы. Менавіта тут ён спачатку пазнаёміўся, а потым пасябраваў з аднагодкам Станіславам Панятоўскім, пляменнікам канцлера Чартарыйска. Іх сяброўства працягнулася надалей, нават калі апошні пры дапамозе расійскай зброі заняў каралеўскі пасад. Дзякуючы блізкаму знаёмству з манархам, Антоні Тоттенгаус робіць імклівую і бліскучую кар'еру. У 1765 годзе шляхціч становіцца надворным падскарбіем літоўскім і гарадзенскім старостаю. Аднак добрая пасада і сяброўства з каралём не былі адзінай мэтаю Тоттенгауса. Ён задумвае грандыёзны план гаспадарчых пераўтварэнняў у адным з гарадоў княства. Выканання задуманага Антоні Тоттенгаус пераконвае Станіслава Панятоўскага ўзяць у Галандыі крэдыт памерам 10 мільёнаў польскіх злот. І закіпела праца. Яе цэнтрам стала прадмесце горадні Гарадніца. Тут для запрошаных з-за мяжы майстроў будуюцца дамы, трохі далей мануфактуры, сярод якіх суконная, палатняная, зброевая, залататкацкая, карэтна-экіпажная ды іншая. Гэтыя прадпрыемствы павінны былі стаць сэрцам эканамічных пераўтварэнняў, запланаваных Тоттенгаусам. Будаваліся новыя дарогі, адчыняліся школы. Напрыклад, будаўнічая, гандлёвая, землямерная, медычная. Быў заснаваны кадэцкі корпус. Рыхтаваліся майстры з ліку мясцовых жыхароў. Ён адчыніў у горадні медычную акадэмію. Это была першая ў вялікім княстве літоўскім навучальная ўстанова для падрыхтоўкі медычнага персаналу. Яна мела тры аддзяленні: сучасных лекараў для гарадоў, правінцыйных лекараў і хірургаў і аддзялення павівальнага мастацтва. Большасць студэнтаў паходзіла з прыгонных сялянаў і ўтрымлівалася за дзяржаўны кошт. Пры акадэміі, як сведчуць дакументы, дзейнічалі анатамічны тэатр, музей і першы ў Рэчы Паспалітай батанічны сад, які па разнастайнасці і колькасці раслінаў не саступаў лепшым батанічным садам Еўропы. Пазней, дарэчы, абсталяванне гарадзенскай медычнай акадэміі стала асновою для медычнага факультэта Віленскага універсітэта. Не было забытае і культурніцкае жыццё. Тэатральная школа, створаная Тоттенгаусам, неўзабаве хутка заявіла пра сябе, а ягоны аркестр быў адным з найлепшых на нашых землях. Вядомым французскім біёлагам Жанам Эмануэлем Жильбером быў закладзены батанічны сад. Пачала выходзіць гарадзенская газета, першае перыядычнае выданне на тэрыторыі сучаснай Беларусі.
Несумненные заслуги Антоні Тизенгауза для нашего города, для Городні. И он збудував целый архитектурный ансамбль на Городнице. Тут была первая газета, до речи, первая газета в Беларуси открытая, газета Гродзенська. Театр, балет, опера, которые потом стали основой балета и оперы в Варшаве. В Варшаву были переведены. Фабрики, лялечный театр, сегодня в том будинку Тизенгауза находится один из лепших театров в Украине. И далее будет існувати будинок 18-го стагоджа, коли не загубить его сегодняшний реставрация, там великі проблемы с этим есть. У 1772 году архитекторами Мезером и Сака у Городні был закладений театр. Будинок уявляв собой велику полукруглую залу с амфитеатром, ярусными галереями по периметре, 22 ложами у 2 ярусы, партером и сценой. За 15 годов рупливой працы Городня с невеликого города перетворилась у саправдный экономично-культурный центр. Проезжие замежники называли ее виднеючей Голландой на Немане. Однако то был только внешний бок, а на самой справе ситуация была далеко не такой доброй. Жадаючи перетворить фальварки у промысловые центры, Антоні Тизенгауз не менял старых парадков, а як и ранее використовывал силу пригонных, подтримливаючи старый феодальный лад. Он нават повеличил панщину, а это значит, что и без того бедные селяне мусили еще больше часу отсутничать на уласных господарках. У вынику хвалявання и утеки у пошуках лепшей доли. А немецкие кони, английские овечки и голландские коровы, набытые графом, сами по себе никак не могли вырашить эту ситуацию. Да и знакомитые мануфактуры так и не сдолели вернуть укладенные у их гроши. Экономичная система оказалась нерентабельной. В 1780 году Антоні Тизенгауз был полностью отхиленный от керования всеми экономиями. Тизенгауз потерпел фиаско в своих начинаниях по разных причинах. Такая была ситуация в стране. За неразумение экономических законов. И он користався працей пригонных селянов, будовал мануфактуры по заходнему узору, але там використовувалася наемная праца, это были капиталистичные предприемства. Тут же використовувалася праца пригонных селянов. Тому натурально прибытку реально этой мануфактуры дать не могли. Тяжко бачить, як твоя довгая праца врешті-решт оказалася марной. Помер Антоні Тизенгауз 31 соковика 1785 года у Варшаве. Однако городенцы не забылися на реформатора, что жадав городу только самого лепшего. И зараз одна з вулиц в Городні носить имя Антоні Тизенгауза. Сегодня про деятельность Антона Тизенгауза нагадывают шматлікія будинки у наших городах. Это разностайные побудовы у Городні, у тым ліку Городенский палац Тизенгауза. Это дамы Тизенгауза у поставах на колишнім рынковым пляце. До речи, на этом пляце, количестве забудованном гандлевыми рядами, стоит теперь помник Ленину. Докладнее он не стоит. Ленин там довольно динамичный, он кудысьте керуется, крочит. И досвеченная в истории поставцы выказывают сподевание, что когда-нибудь он вот так импетно покинет все-таки площадь поставскую, центральную, и на этом месте появится помник Антону Тизенгаузу.